Романтычны час першых гадоў незалежнасці, гадоў бел-чырвона-белых сноў. Здавалася, ўсё будзе добра, уні беларускае войска прысягае на вернасць айчыне. І я добра памятаю, як вышэй за сцягі лунала над плошчай наша надзея. Сёння афіцэры, вайскоўцы в адстаўцы пачалі прымаць прысягу на вернасць нашай радзіме, Рэспубліцы Беларусь. Тэкст прысягі прамаўляе палкоўнік Уладзімір Барадач, камандзір брыгады спецназу. Тады яны не сумняваліся, гэта назаўжды. Такі час, 1992 год, чароўнае лета, плошча незалежнасці. Плошча незалежнасці праз 4 гады, як лінія фронту, і палкоўнік зноў прымае бой. Вот такими ребятами. Еще раз полковник спецназа говорит с вами, ребята. Колонна идет. Колонна наша. Сейчас мы